Номер 60. Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Ласкою Пана наповнила земля. Слово Пана умоцоване небеси. Аллилуйя. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Евхаристії, Мши Святої у четверту Великодную неделю. Сегодняшняя неделя – это так само, что неделя Доброго Пастора. Это особливый день, яким мы распочинаем аж целый тыдзень такой неоступной молитвы об покликании. Напомню, что это справа вельми актуальная и вельми важная, особливо для Костела на Беларуси, где вельми великий недохоп святаров, шмат парафий их не мает святара, або святаров замало. Тому можем молиться, как добрый Бог побуджав серця, але так само в той, як молоді люди, до яких Бог кличе за собою, мали отвагу сказати Богу так. Особливий спосіб так само прошу об молитві інтенції нашої клери, Олександра, який готується до святарства на науку тепер у семінарі, так як цей час був часом такого особистого освячення. Сегодня наша эта радость тем большая, бо будем удельничать у сакрамента Святого Хроста. На початку, дорогие батьки, питайте у вас, какое имя выбрали для своего дитяти? Чего вы просите у Слова Божьего для Никиты? Дорогие батьки, просячи Хросту для вашего дитяти, ці усвідомляєте ви, що приймаєте на собі обов'язок виховати його у віри, як заховуючи Божі заповіді, і воно любило Бога і ближнє, як нас навчив Ісус Христос. А ви, Хростні, ці готові допомагати батькам этого дитяти виконувати їх обов'язок? Никита, христианская супольность, Костел Божий, приймає тебе з великою радостю, де ім'я позначає тебе знаком крижа, а по некоторым же знаком Христа Збавця тебе позначать батьки і Хростні. Когда я на початку этой святой литургии просим доброго Бога за все наши грехи и провины, как мы могли с чистым сердцем скласть это наисвятейшую веру. Споведаемся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу,
найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, dowiedzie nas do życia wiecznego. Amen. Всемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, как мы, як покорная паства, дошли до Твоего володарства, куды раней пришел наш переможный пастырь, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог правдущие веки вечные. Читание книги Деяний апостолов. У той дни Петр, наполнившийся Духом Святым, сказал: «Праводари народу і старейшини, коли нас сьогодні допитують за добрий учинок, дякуючи якому геть хворий чоловік виздоровів, то нехай буде відомо вам і всьому народу ізраїльському. Геть чоловік стоїть перед вами здоровий, дякуючи імені Єсуса Христа з Назарета, якого ви укрижували, і якого Бог воскресив з мертвих. Ён камінь, який ви, будовники, откинули, але ён стався головою вугла. І нема ні у ким іншим збавлення, бо нема іншого ім'я під небом, даденого людям, у яким могли б отримати збавлення. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Откинули камінь,
Читание первого послания святого апостола Иоанна. Умилованные, глядите, якую любовь дал нам Отец, как мы были названы детьми Божьими, и ими являемся. Свет тому не ведая нас, что не спознал его. Умилованные, теперь мы дети Божии, але еще не выявились, чем будем. Ведаем, что коли выявится, то будем подобными до Его, бо убачим Его, яким Он есть. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. U той czas Jezus сказал: «Я добрый пастор. Добрый пастор отдає життя своє за овечок, а наймитий не пастор, якому не належать овечки. Коли бачить, что приходит вовк, кидая овечек и утекая, а вовк хапая и разгоняя их. Утекая, бо он наймитый не клопотится про овечек. А я добрый пастор, я ведаю своих, а мяне ведают меня. Як мяне ведай Отец, и я ведаю Отца. И життя свое отдаю за овечек. Есть у меня и іншие овечки, якія не з гэтага двора. И гэтых мне трэба привести. И они будут слухать голос мой, и будет один статок и один пастор. Зато и любит меня Отец, что я отдаю життя свое, как узять его снова. Никто не отбирает его у меня, але я сам отдаю его. Я маю уладу его отдать, и маю уладу снова узять его. Такую заповедь я отрымал от Отца моего. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. На сегодняшнюю неделю, 4-ю неделю Великодня, и на день сусветной молитвы покликания, сейчас архиепископ Тадеуш Кондрусевич досылает свое пасторское послание, послушайте. Отказать Богу так. Глубоко побожанная святорека, скрыванные особы, братья и сестры, дорогая молодь. У католическом костеле 4-я Великодная неделя называется неделей доброго пастора, коли мы особливо молимся об покликаннях до святарства и консекрованного життя. Проблема покликання з кожним годом становится еще больше актуальной, а в нашей краине она уявляет собой истинный парадокс. У часы гонения за веру у нас было шмат жадающих стать святарами, законниками и законницами, але не было семинарии и отсутничала мовчимость монашеской формации. Сегодня в часы свободы, веровызнания, все наоборот. Есть две семинары, але вельми мало кандидатов. Проблемой выглядає справа покликання до консекрованого життя, особливо у жаночої монашської супольності. Усе це проказує складану ситуацію Костьола у будущем. Евангелие учит, что нашим духовным пастором является сам Христос, и что Он опекуется нами, как своими овечками. Обвящаючи Божье владарство, Он використовував зрозумілі людям того часу в образи. Годовля овечек была одно з самих головних занятків жихарів Палестини. І кожної вёсцы було некалькі статков овечек, яких на ноч замыкали у одним загоне. Ночью вартовник оберегал овечек от злодеев и диких живёлов. Раніцу приходили пастухи, и кожный кликал своих овечек по мяножству. Почувши голос своего пастора, они обуджалися и шли за ним. И у той час, як інші протягували мирно спать. Традиційно,
Пастыры и шли перед овечками, вели их своим голосом, а не погоняли пугайцы кием. У Палестине паша няшмат, тому приходилося перевозить овечек за одного miejsca у інше. Овечек вельми добрый развитый слых. И они послухмяны своему пастору и полностью доверяются ему. Без пастора статок не может знайти odpowiedniej paszy i linie. Na żal owieczki mają słaby wzrok. Za tego owieczka w любой moment może zabludzić, zawiaznąć u kustach czy upaść u prorwu. I tylko pastor może je wyratować. Biblia obrazna nazywa ludzi owieczkami, a Chrysta pastora. Pastor i owieczki to jedna z najważniejszych metafor, jaka dozwala zrozumieć, kim jest Jezus i jak on odnosi się do nas. Сучасный американский католический публицист Джордж Вайгер каже, что покликание нагадыває тим, ким является человек. Тягом своего життя человек может заниматься разной працей. Молодой выпускник университета звичайно займає незначне становище, але потім потроху, коли сам імкнеться до этого, уздимається по кар'єрній лестниці, уверх. Усё гэта, однак, не тое, ким ён на самой справе з'являецца, але толькі тое, што ён робіць и чем займается. Той самый молодой человек с часом может стать мужем и батьком. Муж и батька, так само как жонка и маті, это не праца, але тое, ким яны з'являюцца. Это покликание. Нават калі их дети заснуют свои семьи и покинуть их, яны застаются их батьками. Тое самое треба казать и про святарство. Это не профессия, не праца, якую можно менять, подобно как люди нередко меняют свою працу. Святарство – это покликание. Покликане завжди з'являється святаром. 2000 років тому Христос покликав апостолів і сьогодні кличе святаров. Він не кличе їх виконувати ніяку конкретну працю, але кличе бути ягоними учнями. Коли наше чоловіче міжування і свої схильності беруть верх у нашому житті, і ми піддаємося злу, то гэтым самым підтверджуємо свою непослідовність відносно нашого покликання бути християнами. Мы губляем нашу христианскую идентичность, коли тое, что робим, отрознивая нас от того, кем мы з'являемся. Але коли мы отказываем на заклик Христа быть християнами во всех наших справах, то тады яны адлюстроўваюць нашу внутреннее жыццё, до якога мы покликаны. Тады мы становимся тымі, якімі павінны быць. Публіцыст Джордж Вайгер прыходзіць да высновы, што людзі, якія жывуць згодна со сваім пакліканнем, з'яўляюцца найбольш динамичной силой у истории. Не только их життя становится историей, але они сами становятся историей Бога в свете. У этом криється сенс католицької віри. Ми повинні робити те, що нам треба робити, щоб бути тими, ким ми повинні бути. Євангелие розповідає тим, що Єсус покликав простих галілейських рибаків бути його апостолами, з метою віщати Боже Слово людям і вести їх шляхом. Sprawę poklикania do świętarstwa Jezus покинул своему костелу. Традиционно у четвертую Великодную неделю доброго пастора Святый Отец звертается за смысловым посланием до верников. Сегодняшнее послание Папы Францишка концентруется на 3 наступных элементах: слухать, познавать и жить покликанием Пана. У им понтифик подкрещивает фундаментальную справу, что наш лёс не является выником выпадковости або серии хаотичных подей, але наадварот, наше життя і присутність у світі з'являється пльоном Божого покликання. У разнородності специфіки кожного покликання справа йде об слуханні, розпознаванні і житті Божим Словом, як ми були інструментами збавлення. Папа пише, що 3 аспекти – слухати, розпознавати і жити – уявляють собою контекст початку місії Єсуса Христа, який після посту і молитви в пустині наведывая синагогу в Назарете, где услуховывается Божье Слово, познає зміст доверенной ему его небесным Отцом миссии и объявляет, что пришел выполнить Божью волю. Подобно и мы повинны поступать. Напевно, нелегко у гомоні і клопоті сучасного світу, який концентрує свою увагу більш на справах часових чи духовних, почуть голос кличучого Пана. Бог приходить у тишині і стримано, не порушаючи нашої свободи. Тому необходно услуховуватися Його Слово і вчитися читати знаки часу в очима віри, застаючися відкритими на дійність Святого Духа.
Папа подкрэсліў, што не зможам адкрыць наша пакліканне, калі застанемся закрытымі ў саміх сабе і ў сваім «я». Божае валадарства прыходзіць ціха і непрыкметна. Прыняць яго можна толькі тады, калі адкрынемся на незаўважальны подых Божага закліку. У сінагозе у Назарэце Езус, чытаючы словы пророка Ісаі, пазнаў змест сваёй місіі і аб'явіў яе прысутным. «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну ў Богу, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонных і сляпых вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». Падобна і мы можам адкрыць наша пакліканне праз духоўнае распазнанне, слухаючы голас Святога Духа. Кожны хрысціянін павінен развіваць уменне пазнаваць таго, да чаго яго кліча Бог, каб мог працягваць яго місію. Папа заклікае жыць дарам паклікання. Нельга адкладваць на заўтра, бо пакліканне з'яўляецца справай сённяшняга дня. Яно ніколі не спомніцца, калі не пойдзем на рызыку выбару. Езус у сінагозе ў Назарэце сказаў: «Сёння спомніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». Гэта сёння, аб якім кажа Езус, запэўнівае нас, што Бог пастаянна прыходзіць, каб збавіць і учыніць удзельнікам яго на місіі. Калі адчуваем гэта, то павінны пайсці за ім і сказаць: «Вось я, Пане, пашлі мяне». Евангелие распавядае, што, убачыўшы мноства людзей, Езус злітваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара. Такой сітуацыя была ў Палесціне 2000 гадоў таму. Ці яна не паўтараецца зноў наш час. Сучасная ежа і напоі далёка не заўсёды з'яўляюцца здаровымі. У той жа час вядома, што авечкі аддаюць перавагу праточнай вадзе, а не застаялай. Падобна павінна быць і духоўнае жыцці. Свет корміць нас амаральнай ежай, а Бог хоча карміць здаровай. А зрабіць гэта можа толькі святар, калі дзейнічае місія Езуса Хрыста. Усё залежыць ад цябе, малады чалавек, залежыць ад таго, ці ты адкажаш на голас Хрыста, які цябе кліча да святарства. Можа, мы думаем, што не з'яўляемся годнымі быць пакліканымі да святарства ці кансакраванага жыцця. Трэба памятаць, што калі Бог кліча, то Ён і дае сілы да годнага выканання ускладзеных на нас абавязкаў. У сувязі з гэтым пан Францішак кажа, што Езус не расчароўваецца ў нас, а толькі пытаецца: «Ці хочаш ісці за мною і быць маім вучнем?» Заснавальніца найбольш вядомага ў свеце сусветнага каталіцкага тэлебачання і радыё маці Анжэліка распавядае пра сваю сустрэчу з маладым чалавекам, які адчуваў пакліканне, але не хацеў яго прыняць і адкінуў. Тады яна яму сказала, што не хацела быць на яго месцы падчас апошняга суду. Гэта вельмі сур'ёзная перасцярога. Сапраўды, не прымаючы ласку паклікання, мы не згаджаемся з воляй Божай. Шлях жа да святасці і збаўлення у яе выкананні. З вялікім жалем трэба сцвердзіць той факт, што часам бацькі не дазваляюць сваім дзецям рэалізаваць пакліканне да святарства і кансакраванага жыцця. Яны забараняюць ім паступаць у семінары ці станавіцца членамі манаскай супольнасці. З пачуццём адказнасці за касцёл звяртаюся да вас, дарагія бацькі. Не перашкаджайце сваім дзецям у ажыццяўленні іх мары і Божага плану адносна іх будучыні. Пакліканне гэта ласка і дар пакліканаму і ўсяму касцёлу. Сацыялагічнае даследаванне ў Злучаных Штатах Амерыкі сведчаць аб тым, што каталіцкія святары належаць да найбольш шчаслівых і рэалізуючых свае жыццёвыя планы людзей. Давяраючы ўсіх вас, асабліва пакліканым Марыі, якая пачула Божае Слова, прыняла яго і ім жыла на шляху малітва пакліканых да святарства і кансакраванага жыцця, яго распазнанне і прыняцце ад усяго сэрца благаслаўляю. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Падпісаў архібіскуп Тадеуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска і Магілёўскі. Адказваючы на гэта пастырскае пасланне, вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Христа Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Светла,
Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і взваліўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разом з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амінь. Просім Єсуса Христа быць милосердным для гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчых. Молімся, каб з вады Духа Святого гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно стала жывым членам Твого Святого Касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно могло слухаць Твоє Святое Євангеліє, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно з радасцю магло ўдзельнічаць у Твоёй ахвярнай гасціні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб яно любіла Бога і ближня, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладам хрысціяна яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе вучні Твае заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб новых святых, паклікання да службы Божай святая. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, Молися за нас. святый Яне Хрестителю, Молися за нас. святый Юзефе, Молися за нас. святые Петре и Павле, Молитесь за нас. все святые Божие, Молитесь за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал в свет своего Сына, как он отхилил от нас мог сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темны, перенес в цудовное володарство Твоего светла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивши это дитя от першородного греху, учини в святыне Твоей величем место пребывания Духа Святого. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай обороняет Тебе мозг Христа Збавца, які живе и владарить на веки вечные. Аминь. Праз гэту таемницу освяченной воды спошли ласку духовного отраджения по Мусде Миките, якого у веры Костёла Ты покликал до хросту, как он мел життя вечное. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Дорогі батьки і хросни, про сакрамент хросту, принесене вами дитя, тримає як дар Божої любові нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його віри так, щоб це боске життя було заховано зараза граху і планування спинно зростати у вашому дитяті. Коли ж ви керовані вашою вірою, готові прийняти на себе цей обов'язок, то узгадуючи свою власний хрост, отречитеся від граху і визнаєте віру Єсуса Христа. Бо це віра Костьола, в якій приймає хрост ваше дитя. Ці выракайтеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых. Ці выракайцеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі. Ці выракайцеся сатаны галоўнай прычыны грахоў. Ці верыце ў Бога Айца Ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі. Ці верыце ў Єсуса Христа, Сына яго адзінага Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праворуч Айца. Ці верыце ў Духа Святого, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае. Гэта наша вера, гэта вера Касцёла вызываць як у наш гонар у Езусе Христе, Пану нашым. Ці хочаце вы, как Микита, прыняў хросту веры Касцёла, якую мы ўсе разом толькі што з вами выслалі? Микита, я тебе хрещу
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Jak było sprzed wieku, teraz i zawsze, i na wieki wieczne. Amen. Усемогутний Пан, Бог, Отець, який визволив Тебе от греху и отрадил с воды Духа Святого, сам навошла Тебе хризмом избавления, как Ты, долученный для Его народа, пребывал в Христе, святору, пророку и володару на житие вечное. Микита, ты стал новым створением и опранувся в Христа. Нехай гэта белое дзенне будзе для тебе знаком годности Дитяти Божьего. З дапамогой слова и прыкладу близких нясений забрудженной у жыццё вечное. Возьмите все разом, батьки и кросны, за эту свечку. Прыміце святло Христа. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваша дзіця, асветленае Христом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла. І трываючую веры магло выйсці насустрач прыходжучаму Пану, разом з усімі святымі в небе. Аминь. Номер 62. Вяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само наградить нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, учини, как мы завсёды дякували Тебе, складаючи гэтую пасхальную ахвяру. Нехай неспытное денье ласки откупления станет для нас крыницей вечной радости. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годно гэта і справядліва, слушна і спаведна, как мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу. Хай Христос быў ахвяраваны, як наша Пасха. І Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ў усім свеце радуецца воскресенню Христа. А хор анёлаў разам з усімі святымі спявае Табе гімн хвалы, няспынна
usklikaючи. Boża, Ty święty, krawicą wszelakiej świętości, тому jedność z усім Kościołem. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was krosy spasał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrysta prosim Ciebie, усімогутня Boża. A święcimy te dary rasою Ducha Twojego, aby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziękował Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom. Бярыце і ешце з гэтага ўсіх, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, Кажучы, бярыце і піце з яго ўсіх, бо гэта ёсць келіх крыві маё, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща в хвале. Uspоminaючи śmierci z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как учить нас, промающих тело и кровь Христа. Дух Святый собрал одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój, rozsiany po всім świecie, doskonale w любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i всім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про bratów, siostr naszych, jakie pasnuli nadziei na воскрешення, i про всіх, хто у Твою ласce doszł z tego świata i dozwolił ubaczyć światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, как мы заслужили уделу życia wiecznego. У єдності з Найсвятейшою Богородицею, Bogorodicy Panny Maryi, za świętym Józefem i Preczystym Abrahamikiem, za świętymi apostolami i всіми świętymi, jakie z prawiku podobali się Tobie. Как z nimi my chwalili i prosławili Ciebie, pra Syna Twojego i Jezusa Chrysta. Prac Chrysta z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, wся poszana i chwała, Prazu Cię wieki wieczny ja. Nikita będzie nazywać Pana Boga swoim Ojcem, temu od Jego imienia modlić się tak, jak nas nauczył nasz Pan, Jezus Chrystus. Nasz
нас от усього злого. Дай ласкаво спокою дні наші. Допоможи нам у милосердності Твоєї, як ми були завжди вольні від греху. Заховане дочерями неспокою, чекають сповнення щасливої надії. Прийстя збавці нашого Єзуса Христа. Бог Твоего богатства и мощь и хвала навеки. Пане Єзу Христа, Ти сказав апостолам, Пане, спокой покидаю вам, спокойно даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарите с упокоем єдність. Ти живеш і владаєш на віки вічне. Амінь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Вернуть ближнему знак спокою. Baranek Boży, boś той, kto bierze na siebie grzechy świata. Szczęśliwy, poklикany na wieczeru Jego. Panie, ja nie warty, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Powstał z mертвых dobry paster, jaki oddał życie swoje za wieczek i panion, jak nas zbawić. Alleluja. Номер 53.
Номер 337. Божа, добрый пастор, глянь ласкаво на Твой стата, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовною кровью Твоего Сына, які живі владарить на веки вечные. Присядьте еще на хвилинку, послушайте душпасторских объявов на 4-ю неделю и Великого дня. На этом тижні, по-перше, що усім дякую за те, що позначили наші молитви, дякуємо тим, хто вчора прибирав нашу капличку, дякую за усіляку оказану допомогу, особливо дякуємо за хвери складені на budowy naszego kościoła, tak samo jak zawsze myślałem, że święty można to będzie i się nie uczynić. Niechaj was dobry Bóg uznagrodzi. A na tym tygodniu liturgii my odznaczamy zawтра, 23 października, uspamięć świętego Jurija Muczenika. W ten dzień tak samo, kiedy Papa Franciszek i ksiądz biskup Jurek Sobócki świętują swoje imieniny tam osobliwy sposób, aby pamiętać o swoich modlitwach. U środu 25 października święto świętego Marka i Ewangelista. 4-я Великодная неделя называется Неделя Доброго Пастора, уже вы это почули. И в этом дне мы распочинаем целый тыдзень молитву интенции покликанию. Тому вельми просил бы до своих этих штодзённых молитв, когда не будете на мши Святой Бог, подчас кожной мши Святой будем молиться. У этой интенции так сама особисто, там у дома, в ваших семьях, и ласка памятайте об этой справе. У закрysty można przeznaczyć ankiety na letni wyjazd dzieci i młodzi. No, następna niedziela, 29 października, odbędzie wyjazd naszej młodzi na trzeci ogólnobiałoruski sustrzeczu młodzi, jaka odbędzie u Grodnie. Tema tej sustreczy jest Nie bójcie się Maryję, bo znajszła Ty. Nie bójcie się Maryję, bo znajszła Ty łasku u Pana. Objawa dla Bożych Korówek, że wasz szef czekaje was na zborku na Lickiej o 15 godzinie. Każda autorka kaplicy odbywa nabożeństwo przez zastępnicę świętego Antonia Podłanska, a każdą środę zapraszamy na nabożeństwo do świętego Józefa. Jubilatem, imiennikiem nadchodzi życzę składane najlepsze pożądania, Boże błogosławienie, zdrowia i wszystkich potrzebnych łask, tak samo winczuję батьков, z ich rosnych, z tym średniocznym uroczystości, w sakramentu, świętego Chrystu, waszego dzieciacie, niechaj to Bogu błogosławi wychowanie na dobrego człowieka, tego dobrego chrześcijanina. I to Boże błogosławienie przyjmijcie. Pan z wami! Bóg dał
сонце життя і любов, які серце кожної маті відкриває для її дитяті. Нехай гляне на маті віта хрещеного дитяті і благословить її. Так як дякую за тримане потомство, я нарадувався так само любові свого дитятього розіті і цнота. Бог храніться і приклад усялякого айцовства. Нехай своєї добрині завсюди допомагає так сам батьку гэтага дитяті. Каб ён прикладом свого життя вел дитя до сталості в християнськім житті. Бог, який любить усіх людей, нехай ласкаво глянув на всіх собраних тут разом близьких і сябров. Нехай оборонить їх від зла і щодро одорить супокоє. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, уст нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просить, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Найсвятейшее серце Єзуса, беззаганне серце Марії, святий Архангеле Михайле, молися за нас. Номер 65.